2, 3. Нічого не атрымліваецца. Паспрабую яшчэ раз. 1, 2, 3. Можа, рэцэпт неправільны? Так. Не, быць такога не можа. Кніга чараў вельмі дакладная. Паспрабую яшчэ раз. 1, 2, 3. Нічога не разумею. Не атрымліваецца і ўсё. Ніколі такога не было. Добрый вечер, Феечка. А что с вами? Прывітанне, Яночка, усё ў поўным парадку. Просто стамілася трошки, і ўсё. Феечка, да вы зусім без сил. Не, нічога, я адпачну хвіліначку і працягну сваю справу. Не разумею. Феечка, вы новый чароўны сон готовите? Так, рэцэпт вельмі складаны, і моя чароўная палачка не спраўляецца. Ой, Феечка, я ведаю, што трэба рабіць. Ага. І я ведаю. Трэба пачаць спачатку. Так, бяру чароўную палачку. 1, 2, 3. Феечка, з'ешце ўсё да апошняй кропелькі, і тады сілы з'явяцца. Да я не голодная, Яночка. Трэба, Феечка, трэба. Вам неабходна моцы дадаць. Лыжачку? Ага. Калі толькі крыху паспытаю. Вось і малайчынка, сілкуйцеся, а я вам яшчэ прынясу. Ой, не трэба, Яночка, я не хачу есці. Побегла. Феечка, прывітанне. А давайте пагуляем разом. Прывітанне, буслічак. Зараз я хвіліначку адпачну і абавязкова пагуляю. Ой, а у вас зусім сіл няма для гульні. Я ведаю, чым вам дапамагчы. Ой, Яночка, і ты вырашыла кашай падсілкавацца? Не, гэта ўсё для вас, дарагая Феечка. Ой, вы яшчэ першую талерку не з'елі. Ай-яй-яй-яй-яй. Давайте лыжачку за топу. Ага, лыжачку за буслика. Ага, лыжачку за дядулю Добродея. Федька, а вы з'ешце, калі ласка, і гэта ўсё до апошняй кроплі. Ой. Ну і навошта мне столькі? Бо вы павінны моцы набірацца. Стаць вясёлай, як раней. Ага. Да з чаго вы вырашылі, што са мной нешта не тое? Просто я вельмі многа з чарадзейнай палачкай працавала. Феечка, я ведаю, чым вам яшчэ дапамагчы. І ў мяне ёсць ідэя. Феечка, нікуды не выходзьце, частуйцеся кашай, а мы зараз. Ой, як добра, калі ў цябе такія клапатлівыя нянькі з'явіліся. Што яны на гэты раз прыдумалі? Это вам. Адпачывайце, калі ласка. Кладзіцеся і ляжыце. Ды не хачу я ляжаць. Я рэцэпт дарабіць хачу. Парадаваць вас новым сном. Феечка, а чаму гэта вы кашу не даелі? Ой, а можа у вас тэмпература? Яночка, вам трэба цёплы шалік. Вось. Феечка. Ой. І цёплае малако. Давай. Ды не трэба, я ў парадку. Яшчэ як трэба. Захутвайцеся. Ой. Цёплае малако. Ну як? Нешта пачынае атрымлівацца. Феечка, аддайце нам чарадзейную палачку. Вы вельмі стаміліся, і вам нельга так напружвацца. Мы самі чарадзейны сон зробім. А вы адпачывайце, паважаная Феечка. Буслік, бяры палачку. Давайте. Толькі асцярожна, гэта небяспечна. Новы сон яшчэ ніхто не правяраў. Што з гэтага выйдзе, невядома. Феечка, не хвалюйцеся, мы ўсё за вас зробім. Адпачывайце. Ой, спіце, вунь, кулькі падушачак мякенькіх. Толькі калі хвіліначку. Фу.
Это не мы. Это все палочка чародейная. Феечка, вы спужались? Ой, трошки. А з вами ўсё ў парадку? Здаецца, что так, але няньки з нас не вельмі атрымаліся. І вам не далі адпачыць, і ў рэцэпце нешта пераблыталі. З рэцэптам я разбяруся, бо кожны павінен займацца сваёй справай. А вось адпачнем мы ўсе разам. Усе разом? Так. Напрыклад, паглядзім цікавы мультфільм. Здорово! Глядзім. Здаецца, атрымалася. У нас будзе цудоўны сон. Тады давайте пабяжым зубкі чысціць і мыць тварыкі, а потым спаць, адпачываць і глядзець цуды сны. Дабраныч, сябры. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.